Канал «Беларусь-3» заўсёды быў для мяне люстэркам культурнага і духоўнага жыцця нашай краіны, бо ніводная яскравая прэм'ера, ніводная цікавая выстава альбо нейкі незвычайны канцэрт не праходзіў міма камер і мікрафонаў канала «Беларусь-3». Я ўпэўнены, што хоць і гэты юбілей зусім яшчэ маленечкі, 5 гадоў, можна нават сказаць, што гэта зусім яшчэ і не юбілей, але я ўпэўнены, што на календары канала «Беларусь-3» з'явіцца нулі, будзе 10, будзе 20, 25 і болей гадоў, таму што тое, пра што гаворыць канал «Беларусь-3», гэта вечныя каштоўнасці. Асаблівыя віншаванні супрацоўнікам канала «Беларусь-3» я дасылаю ад маіх калег, артыстаў тэатра беларускай драматургіі. З юбілеем, шаноўныя сябры і калегі!